Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Завяршаецца выбарчы дзень, дзень галасавання 9 жніўня. І мы працягваем сачыць за навінамі. І от вырашылі патэлефанаваць экс-кандыдату ў прэзідэнты на выбарах 2010 года, паэту, літаратару, мысляру Владимиру Некляеву, просто каб спытацца яго меркаванне, але атрымалася так, што нагоды для больш сур'ёзнай размовы выявіліся адразу з першых словаў размовы. І мы зараз запрасілі спадара Владимира завітаць да нас у студыю. Спадар Владимир, наколькі я разумею, вы пайшлі выканаць свой грамадзянскі абавязак, прагаласаваць, але нешта пайшло не так. Усё так, як ты сказаў, але не так, нешта пайшло значна раней. Я яшчэ на папярэдняй сустрэчы вось у гэтай студыі казаў, што я не збіраюся наўпрост удзельнічаць у гэтай выбарчай кампаніі, бо яна як бы робіцца іншымі людзьмі, якія ведаюць, што рабіць, вот у іх новыя тэхналогіі. Я сабе сказаў, можа, я не даганяю нешта, таму паглядзім, як гэта ўсё будзе быць. Калі трэба дапамагчы, я дапамагу, не абыдуцца без мяне. Я зраблю тое, што я магу зрабіць як шараговы грамадзянін гэтай краіны, які хоча, каб гэта ўлада сышла. І вось я увесь час чакаў, калі ж яны мне ўсё-такі растлумачаць гэты іх заклік. Это стратэгічны заклік усе на выбары. Ён же не можа быць у паветры падвіснуць і нічым не скончыцца. Значыць, я разумею справу так, што яны маюць на ўвазе нейкі замысел, так? І мне стала проста цікава, які яны маюць замысел. Я папрасіў аднаго свайго добрага знаёмага, які там, як бы атабрыўся пры штабе, наладзіць мне сустрэчу з чалавекам, які будзе адказваць менавіта за сённяшні дзень. Так? Гэта не можа быць Святлана Ціхановская, яна ў гэтым выбачае нічога не можа разумець. Ён сказаў: добра, я дамовлюся з гэтым чалавекам, я ўжо дамовіўся, ён табе патэлефануе. Я званка тэлефанавання не дачакаўся. Добра, нічого добрага, але добра. Значыць, не зацікаўленыя ніяк у тым, каб я нейкім садзейнічаў. Наступіў дзень Ч, сённяшні дзень. Я па абедзе праехаў так па кальцавой са сваім сябрам, паглядзеў на сагнаную тэхніку, ўсё стаіць. Проста, як на вайну, гатовае войска. Прыязджаю сюды, пайшоў, прагаласаваў, шчыра, на голасе пакінуў свой голас, усё зрабіў, як патрабуе штаб аб'яднаны. І пасля абышоў 5 участкаў для галасавання. І людзі пытаюцца адно. Вот мы стаім, адгаласуем, мы ж не будем тут да вечара стаяць, а ў 8 гадзін што будзе? Вось мы прыйдзем, і што нам рабіць? Вон ужо аўтазак стаіць адзін, так? А пасля падгоняць яшчэ 3, 4, 5. І што нам стаяць і чакаць, пакуль нас пакідаюць па аўтазаках? Інтэрнэт ужо падвешаны, значыць, ніякай інфармацыі мы мець не будзем. Што нам рабіць? Я падумаў, насамрэч, а што рабіць? А калі учора я пачуў тое, што сказала Святлана Ціхановская, вы прыходзьце у 20 гадзін усе на свае выбарчыя ўчасткі, я зразумеў, што гэта ёсць канчатковая як бы мэта, што вынікае з той стратэгіі закліку на ўчасткі, на галасаванні, і падумаў, што ў прынцыпе гэта не кепска. Вот раскідаць людзей па ўсім Менску, так? Але нешта ж пасля іх павінна нехта сабраць у нейкую адзіную сілу, у кулак. І я
неяк так захваляваўся і вырашыў, з мяне карона не ўпадзе, не хочуць яны мяне запрашаць, я сам запрашуся. І сёння, вось узважыўшы і убачыўся ўсё, што адбываецца, пайшоў у гэты самы штаб, дзе мяне сустрэлі ветліва, прапанавалі каву, спыталіся, да каго, я сказаў, я да таго, я не ведаю да каго, але да таго чалавека, які сёння адказвае за гэту вот асноўную дзею, за рэальны супраціў, супраць сертыфікацыі, супраць этого гвалту, бандытызму, ўсё астатняе. Яны сказалі, што такого чалавека няма, што у нас поўная цэнтралізацыя, у нас 3 штабы, і кожны займаецца сваімі. Я кажу, ну добра, тады у вашым штабе ёсць чалавек, які вось там за нейкую колькасць участкаў будзе адказваць? Нет, такого няма. Так не работает, Владимир Прокофьевич, сказали мне, усмехаючись, это хлопцы, айтишники, работает только децентрализованно. Я говорю, слушайте, может, у вас и работает у IT, але в реальности нет, потому что нема шака магчымасці нават паведаміць гэтым людям, что им рабіць. Кажу, калі вы хочаце, я могу вам дапамагчы, калі у вас няма таких людей, у меня есть 2-3 десятки, а я з імі, правда, уже, ну, мы яшчэ 3 дні таму назад дамаўляліся, што мы будзем рабіць. Я іх, калі вы, давайте дамовімся, што мы будзем рабіць, я іх пашлю па гэтых участках, яны скажуць людям, ну трэба, урэшце-рэшт трэба, каб нейкі быў чалавек, які ведаў, як выходзіць з такіх сітуацый, куды пры небяспецы хавацца, як уцякаць. Ну это ж жывыя людзі. Они пры паніцы яны бягуць куды заўгодна. Не такого чалавека няма. Я кажу, слухайце, тады я разумею, што Святлана не можа займацца гэтым, ну, не яе справа, але ўсё-таки давайте тады я з ёй перагаварю, каб яна разумела, якая на ёй ўсё-таки вот вісіць адказнасць. Гэта ўжо вельмі сур'ёзная рэч, калі людзі будуць кінутыя на волю лёсу, это вельмі сур'ёзна. Зараз не вяртаюцца, она занята, с вами могут переговорить, значит, это Красулина, пресс-секретарь, и это самое, якія Ковалькова. Я кажу, слухайте, яны хорошыя дзяўчаты, я нічого супраць іх не маю, але як да дзяўчат нічого кепскага не маю, а як да тых людзей, якія завалілі адзінага кандыдата, а конкретно Павла Северынца, позавіхаліся. Я не маю ніякай ахвоты звяртацца, таму, калі ёсць магчымасць мне сустрэцца, са Святланай ёсць, а няма дык няма, значыць, моя дапамога не патрэбна. Занятая яна, занятая дык занятая. Дык вось, што я думаю. Чаму я вот это ўсё кажу? Вот я зараз напіўся лекаў, просто может быть, я нечага не разумею у новых тэхналогіях, але у тым, што у такой сітуацыі трэба ўсім яднацца, ці ты старая пазіцыя, ці ты найноўшая пазіцыя, і не адмаўляцца ад любой дапамогі, і не рабіць выгляд, што вы там ужо этого Бога трымаеце за эту самую прамежнасць, тому што у вас IT-тэхналогіі нешта вы такое ведаеце, чаго не ведаю я. Мяне вы гэтым не дастанеце, я ўжо ўсё гэта прайшоў, і я з табой зараз размаўляю толькі праз тое, што вельмі у мяне вялікі неспакой за вынік гэтага вечара і гэтай ночы. Дай Бог ужо, я ўжо не спадзяюся на тое, што ў такой сітуацыі можна будзе нешта рэальнае зрабіць, а я ў 10-м годзе спадзяваўся, што мы скінем гэту ўсю пошасць, і ў гэтым годзе неяк узнік спадзеў. Але зараз, можа быць, гэта, такая залішняя моя эмацыйнасць як паэта, як чалавека не можа ўсё не прымаць да сэрца, але проста вельмі вялікае хваляванне і адчуванне нечага не таго, што мусіць усё-таки сённяшні вечар быць. Вот я зараз ішоў, плошча пустая, ачэпленая, вось тут па Карла Маркса
Па ўсіх кавярнях, па ўсіх рэстарацыях сядзяць людзі, п'юць, гуляюць. І такой вялізнай мабілізацыі на тое, каб скінуць гэты рэжым, у чым мяне запэўнівалі арганізатары сённяшняй апазіцыйнай выбарчай кампаніі, я, на жаль, не бачу. Калі казаць ужо пра самую гэтую сітуацыю, я перад тым, як чытаў развагі на тое, што штаб кажа, дэцэнтралізацыя, усе там збіраюцца каля участкаў, людзі будуць, калі вас будзе многа, не хопіць, маўляў, на ўсіх аўтазакаў, на ўсіх амонаўцаў, каб усіх, каля ўсіх участкаў, асабліва, калі гэта не толькі Мінск, а яшчэ і па ўсёй Беларусі, усіх пахапаць і ўсіх некуды завесці. Па ўсёй Беларусі не скажу, не быў, але па Мінску я кажу, пахадзіў, паездзіў. Хапіла, усё ачэплена, стаяць, усе двары перакрытыя, усе вуліцы у цэнтры горада кантралююцца. Значыць, злочыцы там рыхтуюцца, АМАП, там з боку Барысава стаяць. Войска падключана. Што значыць не хопіць? Як гэта не хопіць, калі ён сабраў усіх, каго мог, да? Не хопіць. І ўсё-такі ўсё вырашаецца, заўсёды, як было, вырашаецца ў сталіцы. Канешне, падтрымка рэгіёну вельмі важная рэч. Стварыць такі франтальны ціск, да, па ўсёй краіне. Але ўсё-такі ўсё асноўнае вырашаецца у сталіцах. І яшчэ чаму гэта мяне торгнула. Не хацелася мне пра гэта казаць, але скажу, як ёсць, чаго мне хаваць? Это ж кожны чалавек нечым кіруецца, калі прымае нейкія рашэнні. Так? Ты пазваніў, я прыйшоў чаму. Цапкала. Я не кажу, што ён там, як сцвярджае наўпрост Пазняк, засланец там. Але чалавек прапануе ствараць які-то камітэт ратавання, ці што там. І я яму пишу, што, слухай, ёсць такая ўжо не помню, як называецца, але камітэт, які ставіць на мэце звяржэння, значыць, лукашэнкаўскага рэжыму. Я яму пишу, што ёсць такая арганізацыя, якая ставіць на мэце звяржэння лукашэнкаўскага рэжыму. Яна створаная ў такім-то годзе. На чале стаіць Мікола Статкевіч, я там са старшыня. Прыходь, давай, паколькі ў нас супадаюць абсалютна мэты і задачы, што там ствараць? Кого ты будзеш ствараць? Давай, будзем яднацца. Ён крутнуўся ў Маскву ствараць гэты самы камітэт па звяржэнню Лукашэнкі ў Маскве. Сёння, калі я дазнаюся, што ў Маскве і ягоная жонка, прычым з'ехала, не паведаміўшы пра гэта нічога кандыдату ў прэзідэнты, сваёй баявой падругі, я падумаў, слухайце, нешта тут не тое. А калі яшчэ затрымліваюць спадарыню Марыю Калеснікаву на срабрыстым аўтамабілі, а пасля кажуць, што абазналіся, выпусцілі. Відаш, нешта ў мяне таксама шчоўкае. Не бывала такога выпадка ў гісторыі адносін ментоў і апазіцыі, каб збралі, пасля выпускалі. Нічога не хачу сказаць, але думкі міжволі ўзнікаюць. І тады баюся, што Святлана, ёй я давяраю, яна абсалютна шчырая, за ёй нічога няма, апроч жадання дапамагчы мужу зратаваць сваю сям'ю. І я не стрымаўся, калі яна ўчора ўвечары, так сказала, як сказала, прыходзьце на выбарчыя ўчасткі, але гэта для ўсіх зразумела, это заклік на актыўны пратэст, на мірны актыўны пратэст. Яна сказала тое, што мусіла па сутнасці сказаць. І я праўду зноў скажу, не думаў, што яна на это пойдзе. Бо тут она закладніца, праз Сергея закладніца. Крок улева, крок управа, расстрэл. І яна пераступіла праз сябе. Я не стрымаўся, сёння напісаў там ФБ пост, што это насамрэч это гераічны ўчынак, грамадзянскі подвиг. Але
Але яна за гэта ў такой сітуацыі можа дорага паплаціцца. Хоць Лукашенко і кажа, што я там з жанчынамі ваяваць не буду, а чого ж он войска сабраў? З кім ваяваць собираецца? То з Пуціным? І за яе таксама хвалююся. Хорошая яна вельмі жанчынка, і дай Бог прайсці гэты наканаваны ёй лёсам шлях без вялікіх страт. Спадар Владимир, просто цікава ваше меркаванне. Вот мы паглядзелі, я паглядзеў сёння, як што адбываецца падчас вось гэтага масавага галасавання на гэтыя чэргі, якія выявілі раптам, што а там вот не хапае бюлетэняў. А чаму іх не хапае? Можа, вельмі стараліся датэрмінова прагаласаваць тымі, хто і не прыходзіў галасаваць. Паглядзелі там на усю эту сітуацыю, і мне такая думка ўзнікла, можа быць, вось так гэтая стратэгія масавага такого галасавання, яна нават лепшая за байкот. Вот шмат выявіла чаго? Я не кажу, што байкот лепшая стратэгія, я ніколі не казаў. Не, я просто ваше меркаванне вывезу. У дадзеным выпадку вот усё мусіла спрацаваць, як бы. Калі б вот было тое напрыканцы, чаго не хапае, пра што я сказаў. Гэта не хапае арганізацыйнага моманту у канцы гэтай усёй кампаніі. Конечно, яна выявіла, але, паслухай, што не выяўлялася фальсіфікацыя татальная і падманы, і ўсё астатняе гэтыя камісіі ў папярэдніх кампаніях. Тое самае. І тады яшчэ ж працавалі назіральнікі замежныя, якія і складаліся вельмі сур'ёзныя паперы, дзе даказвалася проста, што вось гэта ўсё мана, гэта ўсё фальсіфікацыя. Ну і што? Яму галоўнае, я чаму яшчэ сваіх агітаваў, ну, калі мы думалі, як тут удзельнічаць, я ім казаў усім, што нам трэба ўсё-такі зрабіць гэта да таго, як будзе абвешчана, што ён прэзідэнт краіны. Всё. Тады ён як бы яго і так рукі развязаны, а тут що я кідай войска і ўсё ўвечары. Таму вот мы збіраліся што? Помніш, я казаў пра тое, што мы мелі рабіць, калі Павел Северынец быў адзіным кандыдатам. Значит, ён здымаецца ў суботу. Мы заклікаем людзей на пратэст з лозунгам «Выборы без Лукашэнкі», а на заўтра заклікаем людзей выходзіць на вуліцы, але не ісці на выбарчыя ўчасткі. Вот каб стаялі там, каб відаць было, што вот столькі магло прыйсці, але яны не пашлі, бо яны супраць. Перад тым. Ну, але вот яны вырашылі так. І гэта магло быць, я кажу, вот калі я ўсё-такі адчуў гэты заклік, і людзі пайшлі на яго, пайшлі галасаваць, і вот вечарам я бачу, як прорываецца ўжо, тут пачалі пакаваць, на Энгельса пачалі пакаваць, там жа побач ментоўка на рагу Энгельса і Карла Маркса. То відавочна, што так вот раскідана, ну, пабяруць, астатнія не будуць ведаць, што рабіць. І баюся, што з гэтага нічога не выйдзе. Але, можа быць, з гэтага нічога не выйдзе ў маім разуменні, а ў іх разуменні вот тое, што не выйдзе, і ёсць тое, што трэба. Што вот не далі людзям, значыць, магчымасці даведацца пра вынікі рэальныя, там не паказалі гэтыя бюлетэні, там не павесілі на дзвярах школы, хто там перамог, хто на якім месцы, што гэта ўсё вот не так, як трэба, і пасля, што называецца, гайдаць лодку, ну, ўжо не ў цяперашнім часе, а там у наступным. Можа быць на гэта разлік стратэгічны, але як паказвае досвед, гэта разгайданая лодка даволі хутка супакойваецца. Лукашенко і Путін знойдуць, не гледзячы на эту падставу страшэнную з гэтым, значыць, вагнерскімі тым войскамі, у іх адна лодка, яны ў адзін бок плывуць, і калі яна з боку Лукашэнкі пацякла, то Путіну невыгодна, каб яна затанула, тому што ім все-таки грэбці дваім зручней, чым аднаму. Так што яны там дамовяцца, але не гледзячы на ўсе іх дамоўленасці, такія знешнія, унутраныя застануцца,
і Путін зоймецца Беларусю праз Лукашэнку сур'ёз. Я думаю, у бліжэйшыя 2 гады ён паставіць сабе на мэце беларускае пытанне вырашыць. І вот гэта, бадай што, асноўная моя боль, асноўная праблема, што калі не вырашым пытанне сёння мы, то ў бліжэйшым часе вырашаць яго будзе Расія, Путін, і нават Лукашенко свой лёс ужо будзе вырашаць не сам. Що ж таки, ваше меркаванне, гэтая сітуацыя, якую мы маем, што людзей, у прынцыпе, ну, так бы мовіць, кінулі. Вот вы зрабілі з нас тут сцяг там з Ціхановскай самі. Вы тут падняліся, вы тут самі арганізаваліся, арганізоўваеце самі і далей. Ну, у прынцыпе, яны да гэтага і заклікалі, што, маўляў, вы тут самі ўсё рабіце. Ну, і гэта, на ваш погляд, ўсё ж такі ад неразумення рэалій беларускай рэчаіснасці, як палітычнай, так і ўсёй астатняй, ці адмыслова прадуманы крок? А можа і падказаны адкуль-небудзь з-за мяжы? Я вось, як бы, ну, не сторонник я зміцер канспіралогій. Мне заўжды хочацца верыць у людзей. Ну, вот, меня часто папракаюць там 10-м годам, што я наблізіў да сябе такіх-сякіх. Ну, што пасля я іх там не забіў, не расстраляў. Ну, зламаўся чалавек, я думаў, не вытрымаў. Это ж непростая рэч вытрымаць ўсё тое, што там прапануе турэмны сервіс, да? Ось. І тут тое самае, я не хачу думаць так, ну, скажем, як даводзіць гэта Зіновий Станіславович Пазняк, да, это 100% проект ФСБ. Ну, слухай, Зіновий Станіславович, калі ты мяне чуеш, я вот может быть, не надто добрый политик, как ты кажешь, але все-таки як бы не кепский литератор. И у меня фантазии хапае на все, на разные сюжеты, якія мало кто придумывает. Ну, придумать такие сюжеты, які склаўся на сегодняшний день в Беларуси, как я писал, скажем, роман про это, что киносценарий я б не змог, потом неверагодный сюжет. И неужо у ФСБ там нехто нашелся, ну, не знаю, там, майор, ці полковник, ці генерал с большими фантазиями, чем у литератора. Навряд. Это просто вынесло так. Ну, майор придумаў сюжет Цыпкала, Бабарыка, ну і, магчыма, Ціхановскі. А гэта ўжо тут тое, што атрымалася беларускі каларыт. Ведаеце, я не могу сказаць катэгарычна, што не. Але мне не хацелася просто, каб так было. Каб так было, калі яно так, дык нас не просто абдурылі, а абдурылі усур'ёз. І з гэтага тады вынікнуць наступствы такія, што нам мала не здасца. Ну, добра, вот вы паглядзелі на такое стаўленне, скажем так, на такую пазіцыю ці адсутнасць плана пазіцыі у штабоў. Вы чыталі Пазняка. У дадзенай сітуацыі, вось ваша парада, Пазняк раіць нікуды не хадзіць. Так а што ўжо раюць? Ужо ўсе пашлі туды, куды падклікалі. Цяпер ужо працэс нельга спыніць і нельга кіраваць. І вот што ты параеш? Вот мы з табой сядзім зараз, мы не ў эфір же это кажам, а просто записываецца, каб некалі, это ж заўтра, ці калі это толькі можна будзе сказаць. Я не ведаю увогуле, як без пры любой там нават не вайсковай аперацыі, так, это помнишь у фильмах, что, значит, паўзе с катушкой, сувязіст, забіваюць аднаго, паўзе другі, абы, значит, з КП аднаго датэлефанавацца да другого, і што рабіць? А ў сённяшнім дні это просто... І не ведаць таго, што так будзе нельга было, Раўкоў уже сказаў, старшыня гэта рады бяспекі нашай, што у выпадку нацыянальнай
небяспекі мы адключым інтэрнэт. Это было заяўлена, трэба было гэтага чакаць. І вось цяпер я ляжу, людзі вось, і паціху яны пераходзяць ад гэтых выбарчых участкаў да кавярняў. Можа быць, это у дадзеным выпадку самы правільны шлях, я не ведаю. Нельга, конечно, прадказаць, ну, можна прадказаць, конечно, але не будзем рабіць папрокаў там ці прагнозаў, чым там скончыцца сённяшні вечар, заўтрашні, можа быць, вечар. Ой, дай Бог, каб ён скончыўся без ахвяраў. Господи, заратуй ты. Я вось пра іншае. 10-й год, колькі там выйшла на плошчу, там 30 тысяч, як кажуць адны, там ці 5 тысяч, як кажуць другія, але ўсё ж таки гэта была частка, ну, такая палітызаваная, актыўная, маргінальная, як кажуць улады. Ну, хай будзе. І то выпалілі па выніку і палітычную, і грамадскую освютую палі Беларусі ушчэнт на некалькі гадоў наперад. Зараз, калі у барацьбу гэтую уступіў так званы глыбінны народ, калі гэтым пакрыўдзіў вот гэтых людзей, якія, ну, нібыта электарат Александра Рыгоровича, і сваёй здрадай пакрыўдзіў яго, якім будзе гэта выпаленне? Ну, а можа, не будзе яго? Калі будзе развівацца сітуацыя так, як яна пакуль што развіваецца, то няма прычын для выпалення. А калі недзе пойдуць сутычкі, а яны, я так думаю, адбудуцца, бо людзі вельмі ўзбуджаныя, і моладзь, я ўжо адчуваю, я часцяком хадзіў, я быў там, калі, значит, білі каля дзіцячага парка Горкага, так? Амапаўцы былі як звяры, але і людзі, ну, нездарма там эта сутычка адбылася, гатовыя былі. І адно, калі як это раварыста білі, это беднага, стаяць і помніць, што калі ты кранеш этого мента, цябе таксама пасадзяць, і іншае ўжо, ну, ты проста сведка там стаіш, і іншае, калі ты ўжо ідзеш, ну, на эту справу бразбітом, то тут ты ўжо, калі ты мужчына, то тут ты стаіць насупраць цябе нехта, ты павінен, ён на цябе, ты на яго, тут інакш нельга. І вось з гэтага могуць, конечно, узнікнуць сур'ёзныя канфлікты. Тут ужо як бы гэтыя, конечно, гэта як бы лепш было б, каб не было гэтага палення, і каб гэты патэнцыял пратэсны захаваўся. Ён вельмі сур'ёзны, вельмі моцны, і ён, ну, будзе працаваць на тое, каб эта ўлада сышла, безумоўна. І ўжо я хацеў бы, каб сёння абышлося без прычын для выпальвання, як ты кажаш, пратэснай мясцовасці і пратэснага мясцовага насельніцтва. Мяне больш хвалюе іншае. Я тут пачытаў адныя такія меркаванні, што чым бы перамогай каго б там ці чым бы не скончыліся выбары ў Беларусі, пагроза з усходу для краіны толькі ўзмацняецца. Будь то Лукашенко, будь то нехта іншы, але вот пасля выбараў нас чакае вялікае супрацьстаянне. Будь то Лукашенко ці хто заўгодна іншы, это неправда. Якраз хто заўгодна іншы не мае такіх дамоўленасцяў з Пуціним, якія мае Лукашенко, не мае такіх пазык, якія мае Лукашенко, не мае тых злачынстваў, пра якія ведае Пуцін. Ну, карацей, не сядзіць у Пуціна на кружку. І з новым чалавекам, ну, вот з тым жа Зеленскім, які, як бы, калі браць выпадак Украіны, это трэба, пакуль стасункі наладзяцца. Это ж, ну, не возьмеш адразу за шкірку, о, давай, а то я цябе там з'ем. Гэта ўжо год, два, тры, гэта будзе працаваць, а тым часам будзе усталёўвацца ўсё-такі нейкі дэмакратычны тут парадак, так, будуць наладжвацца сувязі, нармальныя сувязі з Захадам. Не проста сённяшнія сувязі, якія палягаюць толькі на тым, што Амерыцы ў супрацьстаянні з Расіяй трэба тут займець нейкі плацдарм, і яна тут таму штурхае і развяз. А нармальныя сувязі, чалавечыя, а не чыста палітычныя, ці
пасляваенныя. Так вось новы чалавек гэта выйгрышная сітуацыя для Беларусі. А стары чалавек уже ва ўсіх сэнсах і ў палітычным і фізічным, тым больш калі гэты чалавек Лукашенко, гэта небяспека для Беларусі. Ён не ёсціка гарантам, а ёсціка небяспекай для незалежнасці нашай краіны. У гэтым я перакананы, і гэта з усіх маіх размоў, што ў Маскве, што ў развязе, што вясной я ў Амерыцы сустракаўся з шмат з якімі палітыкамі, вынікае, усе схіляюцца менавіта да гэтага. Калі вы зменіце вось гэты галоўнага ўрача дурдома, які сам ненармальны, то ўсё у вас будзе стане нармальна. Так што а з ім нічого не будзе. Ён жа, ну што тут гаварыць? Паглядзіце вы запіс ягонага выступу з гэтым пасланнем, і вы ўбачыце нездаровага псіхічнага чалавека, які проста панікуе ад страху. Яны чаму не далі? Это ж відавочныя рэчы. Вот, чаму яны не далі магчымасці правесці яшчэ адзін мітынг Ціханаўскай? Дарэчы, я назову чалавека ўрэшце рэшаў хаваць, он пацвердзіць, калі што я прасіў Павла Знаўца перагаварыць. Вот, ну, пачатку я казаў, што я прасіў свайго сябра перагаварыць у штабе. Значит, он сказаў, што перагаварыў, і больш за тое, я сказаў, што яму: Павел, ты ім перадай, што калі яны самі, я разумею, кажу, што это вельмі сур'ёзная рэч, значит, заклікаць людзей на супраціў, ну, па сутнасці на плошчу, так? Кажу, калі, і я разумею, што вельмі цяжка это зрабіць Святлане Ціханаўскай, ну, у звязку з тым, што яна закладніца. Калі яны згодныя, я магу зрабіць гэта сам, але не збоку, там аднекуль, ну, ці цябе са студыі, там, ці не ведаю, ці ў сваім фейсбуку, ці там на любым сайце, але у час мітынгу са сцэны. Допустим, яны самі гэта не прамаўляюць, я прамаўляю, але каб людзі бачылі, што гэта яны побач са мной стаяць. Я кажу, я гэта зраблю, незалежна ад таго, чым гэта для мяне можа скончыцца. Ён усё гэта перадаў, ну, але ім зноў жа аказалася гэта без патрэбы. Зноў жа, магчыма, гэтыя людзі ведаюць, што робяць. Магчыма, мае рацыю Зенон Пазняк, які кажа, што ўсё гэта ад пачатку. Ну, не цяпер, калі ўжо гэтыя жанчынкі, а ад пачатку, ну, сюжэт прыдуманы Масквой. Але ў такім выпадку Масква не павінна была кінуць свой сюжэт, развіваць і пры гэтых жанчынах. І тады вот што мы маем, а? Не хочется мне про это такое думать, ну просто не хочется. Ой, давай поглядим. Пойду я, ведаешь что, я пойду все-таки на тое месца, куды мяне заклікалі. Я зайду з іншага боку. Калі не попаду сюды, у мяне ёсць яшчэ адзін выбарчы участак, там на лошадзі, паспрабую там быць. Я не магу просто з вакна глядзець, што тут будзе далей. Всё, бывай. Дзякуй. Владимир Некляев, Зміцер Лукашук.